На гэтым тыдні аршаншчына некалькі разоў узгадвалася на старонках валанцёрскіх пашуковых атрадаў. Яшчэ пры канцы мінулага тыдня валанцёры абвесцілі ў вышук жыхара вёскі Печышча Аршанскага раёну Вадзіма Калачова. Мужчына пайшоў з дому 4 верасня і было падазрэнне, што ён знаходзіцца ў Расіі. Гісторыя ягонага знікнення атрымалася вельмі хуткай. Ужо ўвечары таго ж дня пашуковы атрад «Фенікс» паведаміў, што Вадзім Калачоў знойдзены, але падрабязнасцяў ягонай гісторыі не паведамлялі, што досыць звычайна для пашукавікоў. У пятніцу 17 кастрычніка ў Сененскім раёне знікла пенсіянерка. Яе гісторыя атрымалася больш доўгую, але скончылася таксама паспяхова. Каля 16:30 пра яе знікненне паведамілі ратаўнікам Міністэрства надзвычайных сітуацыяў. Паведамлялася, што жанчына выйшла ў лес каля вёскі Бабаедава і доўга не вярталася дадому. На пошукі 69-гадовай жанчыны накіравалі 26 чалавек і 7 адзінак тэхнікі. Знайсці яе да ночы не атрымалася, і пашуковую аперацыю спынілі да раніцы. На наступны дзень жанчыну шукалі 61 чалавек і 15 адзінак тэхнікі. Незважаючы на такі размах пошукаў, ратаўнікі не спатрэбіліся. 18 кастрычніка жанчына змагла зарыентавацца ў лесе і самастойна выйсці да людзей. Ёй спатрэбілася медычная дапамога, але ад шпіталізацыі яна адмовілася. А наступная гісторыя знікнення скончылася трагічна. 56-гадовы Дмітрый Франкоў, жыхар Барані, выйшаў з дому яшчэ 20 верасня ўвечары і быў вельмі лёгка апрануты для сезону. Шукалі зніклага як міліцыянты, так і валанцёры. На сувязь ён не выходзіў, але раніцай 21 кастрычніка, амаль роўна праз месяц пасля знікнення, ратаўнікам паведамілі, што ў Барані каля вуліцы Зарэчнай у рацэ Адроў убачылі труп мужчыны. Рака сама вынесла яго да берага, адкуль цела дасталі вадалазы МНС. У той жа дзень пашуковы атрад «Фенікс» паведаміў і пра смерць Дмітрая Франкова. З апісання відавочна, што труп знойдзены ў Адрове і зніклы месяцам раней Дмітрый Франкоў адзін і той жа чалавек.